Шчыра вітаю вас у Наваградку. Падчас агляднай экскурсіі вы пачуеце і пабачыце. Наваградак – самы высокі горад Беларусі, самы халодны і самы ветраны. Адкрый для сябе прыроду Наваградчыны. І натхніся краявідамі, якія адкрываюцца з кургана бяссмерця. Наваградскі замак, веліч вялікага княства, каранацыя Міндоўга, крыжацкія навалы, суды над вядзьмаркамі, вежы замка помняць усё. Адкрый для сябе старонку гісторыі Наваград. Пад старою гарою стаіць фарны касцёл, фара Вітаўта, дзе вянчаліся вялікія князі. Тут захавалася памятка пра ваяроў яшчэ з 17 стагоддзя. Сама ахвярнасць сясцёр назарытанак у гады Другой сусветнай вайны. Пра ўсё гэта вы пачуеце падчас экскурсій па фарным касцёле. І не толькі гэтае, але і іншыя сюрпрызы чакаюць вас. Наваградак – калыска дзяцінства Адама Міцкевіча. Шматлікія мясціны горада звязаныя з ім. Наведаць таксама магчыма і дом-музей Адама Міцкевіча, які знаходзіцца побач з алеяй ліхтароў. Касцёл Міхала Арханёла ў Наваградку. Тут, унутры, можна пабачыць партрэт фундатара касцёла яшчэ з 17 стагоддзя, які быў пахаваны ў сутарэннях касцёла. Прыгажосць касцёла, якой натхняліся віленскія архітэктары. Барыса-Глебская царква ў Наваградку, гатычныя вежы якіх відаць яшчэ здалёк да пад'езду да горада. Тут захаваліся старажытныя уніяцкія іконы. Тут благаслаўлёнае месца яшчэ з 12 стагоддзя. Усё гэта можна пабачыць і прасякнуцца Божай міласцю. Горад поўніцца легендамі. Бар-Рым, дзе калісьці пан Твардоўскі аддаў душу д'яблу. Варта наведаць звычайны наваградскі бар і паспрабаваць мясцовую медавуху і збіцень. На цэнтральнай плошчы горада захавалася забудова яшчэ 19 стагоддзя. У тым ліку і раённы дом культуры, былое казіно Агніско. Пасля экскурсіі запрашаем вас у лепшую сувенірную краму Беларусі – Наваградскія сувеніры. Тут можна не толькі набыць сувеніры, але ўспомніць сваё дзяцінства, юнацтва і сваіх продкаў, гледзячы на старажытныя рэчы. З вамі быў экскурсавод па Наваградку і ваколіцам Казак Сергей. Подписывайтесь на мой канал і запрашаю вас на свае экскурсіі па Наваградку і ваколіцам. З вамі быў экскурсавод па Наваградку і ваколіцам Казак Сергей. Подписывайтесь на мой канал і запрашаю вас на свае экскурсіі па Наваградку і ваколіцам.